а у нас тут столько зеленых человечков простаивает, а не помогчи ли нам вот москворотым нашим белорусам? Вось мы тут у сваім балоце, там недзе нам класна. Гляди, якая у нас грязь липкая. За 2 дня нация не делается. Это процесс пошука. Соблазняют тем, что они белорусы. И вот там рождается Честность – это не национальная идея. Працягваем шукаць, прамаўляць, намацаваць беларускую нацыянальную ідэю. Усім прывітанне, в эфіры чарговы выпуск праграмы Ідэя X, праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацаваць беларускую нацыянальную ідэю. І сёння мы будзем гэта рабіць з маім выкшталцоным і выбітным госцем, музыкам, фронтменам і заснавальнікам гурта «Паўтары чалавека» Андрэем Манкевічам. Прывітанне, Андрэй. Вітаю, Зміцер, вітаю, гледачы. Андрей, але вось мы зараз да гэтага запісу размаўлялі і прыгадалі ваш папярэдні праект «Шалёны вожык». Ну так, ёсць такой. Не ўжо так, не першая такая заяўка на музычную уклад у развіццё беларускай культуры. Сапраўды не першая. Раней неяк атрымоўвалася рабіць па-іншаму. Вось. Хацелася на пачатку адразу рабіць сапраўднае беларускамоўнае музло і рабіць гэта якасна. Вось. Тады я вось толькі пераехаў у Польшчу, шукаў вось нейкія кропачкі сутыкнення з іншымі людзьмі, шукаў музыкантаў, шукаў студыю, розныя магчымасці, ну і так далей. Бо былі напісаныя некалькі вершыкаў, песенак. Вось, шчыра кажучы, задзяўбаўся ўжо тады пісаць у стол, і вось захацелася зрабіць гэтага нешта большае. Андрей, а давай трошечку зазірнем так глыбей у твоё жыццё, потому что я прыгадываю наши словы. Здаецца мне першыню Зміцер Дашкевич так з жартам і сумам недзе сказаў про тое, что беларусы знаходзяцца ў такой сітуацыі, калі ў адрозненне ад іншых этнасаў, нацый, народаў, беларусы не нараджаюцца беларусамі, а становяцца. Так вось, як у цябе гэта склалася? Як ты стаў беларусам і што да гэтага цябе, што стала прычынай, што цябе пасунула на гэтую крывую сцяжынку беларускасці? Я як бы нарадзіўся беларусам насамрэч, і у маёй сям'і там такая досыць складаная гісторыя. Вось, так, я вельмі захапляўся, калі слухаў сваю бабулю. Вось, на жаль, ее ўжо няма. І вось апошнія часы перад тым, як яе пахаваць. Вось, я вельмі любіў ездзіць да бабулі, і я з ёй сядзеў часамі, размаўляў, даведваўся пра гісторыю нашай сям'і, увогуле адкуль мы узяліся такія Манкевічы. Вось. І адкуль вы ўзяліся такія Манкевічы? Вось такі шляхецкі род. Жылі каля Гродна. Быў у нас там і свой маёнтак, і шмат чаго цікавага. Пасля ўжо там парасселяліся там уже і па верцелішкам, і па іншых месцах. А пасля ўжо Гродна, бабуля працавала на цагляным заводзе. Атрымліваецца, бабуля была таким, я не ведаю, як это сказаць, хранительницей вашай сямейнай памяці, гісторыі. Так. Так, мне зараз досыць цікава. Я зараз яшчэ знаходжуся ў гэтых пошуках. Ёсць адмысловыя старонкі, на якіх можна ўсё гэта шукаць, на якіх з'яўляюцца новыя нейкія матэрыялы. А калі першыню пачуў і калі першыню прагучала тое, што мы там не проста нейкія там людзі, там беларусы, не проста нейкія Манкевічы, а са шляхетнага роду. І што гэта азначала? Для цябе калі. Ой,
Упершыню гэта я не ведаю, мне, напрыклад, у дзяцінстве, калі прыязджаеш да бабулі, у хаце бабуля пераважна размаўляла беларускай. Яно неяк чыплялася і адразу было зразумела, пра што і аб чым бабця гаворыць. Вось. А пасля, канешне, школа, урокі гісторыі, урокі беларускай мовы, беларускай літаратуры, на якія, шчыра кажучы, вельмі не любіў хадзіць. Вось. Не ведаю чаму, вось яшчэ вось у тыя годы захоўвалася такое меркаванне, што вось не трэба беларускай казаць, бо ты нейкі там крыж, дзярэўня, там вось такія нейкія абразлівыя штукі, і мне падавалось, што окей, добра. Але не было нейкага такого дысбалансу ў галаве, што з аднаго боку ты ў школе і такое стаўленне, і сам ты яго прымаеш, што гэта нейкі калхазаны, там беларуская мова і ўсё астатняе з беларускай звязанае, а потым ты прыязджаеш да бабулі, там па-беларуску і кайф. І от як яно ўжывалася ўсё в адным арганізме? Досыць складана, шчыра кажучы, досыць складана ўжывалася, але я у той час я ніколі пра гэта не меркаваў нават. Не было вось такіх думак, што вось тут адзіны бок нейкі, а вось тут ужо іншы. Усё падавалася нібы, у бабулі, вось гэта такое. Яна ўжо сталы чалавек, уже што з яе возьмеш, а мы-то ўжо тут новыя, маладыя, новае племя, мы тут будзем па-руску ўсе. Модным, як усе там, не ведаю, яшчэ што-небудзь. На пачатку. Вось, пасля, канешне, ўжо... А што пасля? Вот як? Разумееш, мне, напрыклад, Павел Белавус расказваў, як яны паехалі на нейкі летнік, ён яшчэ быў там школьнікам, там 9-10 ці ліцэістам у ліцэі БДУ, і кажа, селі каля вогнішча, а там апынуўся нейкі такі выхавацель з дзіўным прозвішчам Павел Свярдлоў, які пад гітару пачаў спяваць «Тры чарапахі». І ўсё. І як паехала, і пакацілася, збіла. А вот у цябе што? Мне беларускую музыку беларускамоўную заўсёды было класна. Што трыгернула, што ты вырашыў? Так, што-то как-то, відаць, неправільна неяк там раней. Я пачаў мысліць накшталту таго, што як? Вось у тых ёсць свая мова, у тых ёсць свая мова. Там, вось, калі мы бачым птушак нейкіх, мы ведаем, што там варона каркае, к прыкладу, так, там ластаўка неяк так дзіўна спявае. Шпак. Усе вось неяк па-свойму. Чаму мы абавязаны, павінны, не ведаю, размаўляць нейкай іншай мовай? Модна. Ты ж сам сказаў. Модна. Модна. Вось. Таму і... Але, разумееш, усе такія модныя, рускамоўныя, і што? Чаму іншыя не пачалі разважаць пра шпакоў, пра ластавак і ўсіх астаць, а табе гэта раптам стукнула ў галаву? Вось у мяне няма адказа на гэтае пытанне, хіба што. Прынамсі, пакуль што няма. Добра, у цябе няма адказа наконт сябе, там, скажем, штосьці канкрэтна, там, падзеі, можа, не адклалася, можа быць, потым калі-небудзь узгадаеш, як сядзеш мемуары пісаць. А не было думкі, а чаму у іх, чаму яны гэтага не разумеюць? Тыя, хто побач з табой, аднагодкі твае. Мне так падаецца, што шмат хто разумее. Напрыклад, зараз я лічу ўсё ж такі, што для кагосьці гэта можа быць небяспечна. Прынамсі для тых асоб, якія зараз яшчэ вось на тэрыторыі Рэспублікі Беларусь засталіся. Зараз, да. Ты ж не зараз пачаў задумвацца пра гэта. Вось. А так, я ж шмат часу і пісаў на расейскай. Да эміграцыі да 20-го году, у 21-м годзе я вось напісаў першую беларускамоўную песню. У 21-м годзе? Так.
То бок, ну, То есть по вялікаму-то рахунку, як бы там ни было, але вот у такім вот творчым сэнсе культурніцкім ты такі таксама неафіт. Ну так і ёсць. Яшчэ зусім зялёныя, кажуць. Але атрымліваецца ў 21 годзе першая песня по-беларуску, і гэта атрымліваецца ўжо ў эміграцыі. 21 год я яшчэ быў у Беларусі, я паехаў у гародню да сваёй матулі і паглядзеў, як мой родны горад стаў пустым. Я хадзіў па гэтых пустых вулачках і проста назіраў, што горад заўсёды быў жывым. Гродно гэта такі, некі такі асобы культурніцкі горад. Такое культурнае мястэчка, дзе заўсёды было шмат людзей, заўсёды было розных падзей, заўсёды шмат было розных вулічных музыкантаў. Там заўсёды штосьці адбывалася, а тут я прыязджаю, пуста, нікога няма. Я пачынаю тэлефанаваць да аднаго, там не магу тэлефанавацца, да другога, да трэцяга, да пятага, да дзесятага. У 21 годзе ўжо тады шмат хто выехаў. І вось мяне трыгернула. Так, просто дзіўна, а чаму трыгернула, зразумела, там как бы ты зразумеў, што нешта не тое ў краіне адбываецца, а мова тут пры чым? А іншай мовай гэтага не распавядзеш. То бок можна было б, канешне, нешта, як і раней напісаць расейскай, але, вось не было бы гэтай атмасферы. Не было бы гэтых пачуццяў, не было б гэтага крыку. Атрымліваецца, што каб апісаць боль, крык, пакуты, гвалт, там, які ў дачыненні да цябе, да краіны, да нацыі, ўсяго астатняга, менавіта беларуская мова лепш падыходзіць. То есть это мова, я не ведаю, пакутаў. Не, у нас акрамя гэтага вельмі пяшотная, вельмі мяккая такая салодкая мова. Вось. Калі вяртацца, дарэчы, да вашай перадачы «Ідэя X», калі у вас тут была Кацярына Манкевіч. Вось мне вельмі спадабалася гэтая думка на кшталту. Чаму вось у нас такая музыка? Чаму у нас такая мова? Гэта было вельмі натуральна пра тое, што вось беларусы шмат часу так пакутвалі і штосьці я збіўся. Прабачце. Да. Слухай, але вот калі сыходзяць, мне просто цікава, вот ты ідзеш па Гродно, 21 год, горад пусты, горад, і разуменне таго, што нешта робіцца не тое. І ты разумееш, што ўсё ж таки не юнак, не падлетак, не да такой ступені неафіт, што не разумееш, што стала прычынай для такого, што вот зараз адбываецца. Ты разумееш, што это как бы вынік падзеяў 20-го года. Ну, конечно. А не было такого адчування потым, а нахрен надо было это? Рэвалюцыя, гэтыя пратэсты, гэтае вот усё, каб вот зараз мець пусты горад? Мяне тады насамрэч вельмі душыла жаба пра тое, што не дадушылі. На мой погляд, тады я быў вельмі абураны, і мне падавалася, што вось не хапіла. Трэба было душыць далей, трэба было быць больш радыкальнымі і так далей. Але, нават не ведаю. Але вот, да, можа быць і трэба было, але гісторыя у гэтым сэнсе, как бы, уже не зменіш.
але вот таких пачуццяў не было, а хай бы можа быць не да часу гэта ўсё пачалося, можа трэба было пачакаць, можа было трэба спрабаваць, як там казалі, паступова трансфармаваць рэжым, а не ціснуць, ці ўжо там што-нибудь такое. Ну заўчасна, памятаеш, як Олег Латышонак сказаў, што заўчасна была і 20-й год, заўчасна было і паўстанне Каліноўскага, заўчасна была і салідарнасць у 80-х годах. Ну, ёсць такая думка на гэта конт, што калі хтосьці штосьці робіць і гэта не да канца атрымоўваецца, то вось заўсёды кажуць, што ну, можа не своечасова неяк. Але ж, ну, не было бы адных падзей, не было бы другіх падзей. То бок, ну, гэта вось такі клубочак, які павінен разматацца. Ну, правильно, не было бы тых падзеяў, не было б гэтага масавага выезду, не было б рэпрэсій. Ну, можа быть, трошку паціснулі, але вот, ну, сядзелі б табе сам там ціхонька. Ну, што, зараз беларусы на сваёй шкуры адчуюць вось усе гэтыя і прыемныя, і непрыемныя рэчы, зробяць свае высновы. Далей паглядзім. А ці зробяць высновы? Вот, мне падаецца, што зробяць. Наколькі, на твой погляд, беларусы гатовыя? Я не буду там казаць, што вот там ніколі, вот беларусаў ўсё ж таки было, і не толькі Касцюшка паўстанне, не толькі Каліноўскі, не толькі слуцкі збройны чын, было не толькі, господі, там іншыя ўсе войны, бітвы і ўсё астатняе, але цяпер па сённяшнім часе, вот калі браць ментальнасць сённяшняга беларуса, як тебе падаецца, яны здольныя да таго, каб праз кроў, праз боль, праз пакуты, але дамагчыся свайго? Ну так, канешне. А што табе дае так падставы так меркаваць? Ну, глядзіце, зараз шмат людзей, якія пакутваюць за свае ідэі, за свае нейкія, за свой светапогляд, за сваю беларускасць, пакутваюць вось у гэтых турмах рэжыму. А па другой бок ваяры, якія зараз ваююць на баку Украіны, атрымоўваюць баявы досвед. Яны ж, ну, вось таксама пайшлі туды, таму што Беларусь трэба будзе таксама вызваляць. Ну, пакуль яшчэ невядома, якім чынам, можа ўсё неяк атрымаецца дыпламатычным шляхам, але і такі сцэнарый таксама магчымы. Ён там магчымы, але... Я, напрыклад, гатовы. Гатовы да чаго? Да узяць у рукі зброю, гатовы да грамадзянскай вайны, гатовы, там, скажем, пусціць кроў, я не веду, суседу, які на іншых пазіцыях, ці, скажем, праліць сваю кроў за сваю пазіцыю. Ну, праліць сваю кроў за сваю пазіцыю. Але такія ёсць, сапраўды, тут не будзем казаць, але наколькі гэта масава? Ну, гэта ўжо пытанне для кожнага гледача, для вось... Калі чуеце, падумайце пра гэта. Ці гатовы вы насамрэч ахвяраваць сабой, каб Беларусь была вольнай? Але ж нам так падавалася, калі так беларусы коцікі, беларусы там абутак здымаюць, кветачкі дораць, такія арыгінальныя плакаты малявалі з такімі выказваннямі, так усё міла прыгожа, па ўсім свеце разляцелася. А тут мы што, ізноўку становімся там, як усе гэтыя вот рэвалюцыянеры, Че Гевары гэтыя? Ну, мірным шляхам, на жаль, вось не адбылося. Але, ну, насамрэч, я згодны, так, гэта было вельмі прыгожа. Это было вельмі класна. Ну, я сам выходзіў у 20-м годзе і памятаю усю гэтую салідарнасць, як простыя людзі прывазілі там некую ежу, там прывазілі просто вады там людзям, якія там стаяць у гэтых калейках. Якія людзі прыгожыя былі. Гэта было настолькі неверагодна, што ну, вось ты ідзеш па цэнтру Менску, і на цябе просто шквал людзей,
з усмешкамі, з глазамі, якія гараць просто. Ну, я ніколі дагэтуль не бачыў такіх прыгожых беларусаў. Яны былі, безумоўна, прыгожыя, а цябе не насцярожывала тое, што яны былі, як это правильно тут выказаць, вельмі розныя ў тым сэнсе з прычынаў, якія іх вывелі на вуліцу. Дакладней, прычына была адна. Яны былі ўсе супраць Лукашэнкі. Яны хацелі змяніць Лукашэнку, яны хацелі нечага іншага, але вось гэта нешта іншае было вельмі адрознае. І я сам размаўляў з людзьмі, і адныя мне казалі, што я супраць Лукашэнкі, але я за Расію, за Пуціна. Я супраць Лукашэнкі, і я за суверэнную Беларусь, але не прыставай ка мне са сваім беларускім языком. Ну, былі, безумоўна, і такіх было большасць, которые как бы былі за супраць Лукашэнкі, за суверэнную незалежную Беларусь, за беларускую Беларусь і гэтак далей. Але тады гэта было прыгожа. Але наколькі мы маглі б нацыянальную дзяржаву пабудаваць пры такой разбежцы, ну, как бы так, палітычных поглядаў? Ну, гэта было б хіба што вельмі складана. Але ну, розныя меркаванні гэта добра. Любая дыскусія гэта таксама добра. Бо ну, менавіта ў такіх рэчах можна знайсці некую супольную ісціну. Да, у тым выпадку, калі крытычная маса тых, которые мы супраць Лукашэнкі, але мы за Пуціна, не пачынае неяк так кіраваць, а там вот танкі стаяць і Росгвардыя, якая тут: ой, а у нас тут столько зеленых человечков простаивает, а не помагчы ли нам вот москворотым нашим белорусам? Ну, ось на гэты выпадак мне падаецца, што згадзіліся бы і больш радыкальна настроеныя людзі. Каб адстойваць сваё. Як гэта ўжо не раз у гісторыі было. Давай, можа быць, трошечку сапраўды зазірнем у гісторыю. Мы з табой да пачатку нашай вот размовы пад запіс так коротко пагаварылі, і ты кажаш пра тое, што ну столько людзей ўжо выказаліся на тэму нацыянальнай ідэі, там свайго бачання і гэтак далей. Я кажу, так а што ж тады мы да гэтага часу, як нацыя, як грамадства, не знайшлі по гэтаму пытанню нейкага кансэнсусу, не сфармулявалі гэтую нацыянальную ідэю. І сапраўды, вот як ты думаеш, чаму не сфармулявалі? Ці можа сфармулявалі і забылі? Ці можа быць, ці як? Вот што, вот що ж такі, ці нам не патрэбнае ўвогуле? Як не патрэбна? Патрэбна. Ну, усім хацелася б ведаць, куды, навошта і за чым ісці. Каб вось, ну, не самому нешта там дадумаваць. Каб гэта вось нехта напісаў, вось, нам пра гэта ў школкі распавялі, сказалі: вось, глядзіце, вось мы, значыцца, беларусы, вось мы тут для вас напісалі там беларускую ідэю, і вось жывіце з гэтым далей. Ну, яно неяк выглядае так прасцей. Вось, а тут у кожнага чалавека сваё ў галаве. І мне падаецца, што гэта адбываецца праз тое, што з гістарычнага пункту гледжання ўсё ж такі шмат хто праз нас хадзіў і шмат пад кім беларусы былі. Вось, гэта ўсё, канешне, ўплывае. Гэта, ну, губляе некую сваю свядомасць. Ну так, і можа быць, вот уся наша свядомасць, уся наша ідэнтычнасць, як там пісаў Абдзіраловіч у свой час, вось такая вось плаваючая, мерцаючая, усё, і нацыя, і ідэнтычнасць, і ідэі, ўсё астатняе. Можа, такі лёс, можа, і нацыянальная ідэя нам такая, і не трэба, а нейкая такая зразумелая і добра сфармуляваная. Нешта там мерцае незразумелае недзе там. Ну і добра. Не, ну все ж таки не згубіць сябе, не згубіць сваё, мне падаецца, што гэта вельмі важна. Як там дзецюкі спяваюць: згубіш сябе, здрадзіш краіне.
Ну, вось. Ці здрадзіш сябе, згубіш краіну, так. Ну вось гэта кшталту штосьці такога. Краіна. Іншая справа, што ці сапраўды беларусам патрэбная такая вось свая краіна. Можа быць, заўсёды ж так добра было пад нейкім, не? Беларусы, яны паўсюль беларусы. Вось і ну, беларусы ўсё ж такі, мне падаецца так, што мы ўсё ж такі больш прывязаныя да зямлі, да сваёй зямлі, да зямлі беларускай. Мне вось зараз, жывучы ў Варшаве, вельмі не хапае нашых градзенскіх лясоў. Вельмі не хапае Нёмана. Ну, я не ведаю, вось, жыў у Менску, а ўсё адно вось у гародню мяне цянула. Вось гэта маё. Мне падаецца, можа, нават і вось гэта наша філасофія на вось пра гэтыя месцы, пра нашу культурніцкую памяць нейкую. Калі просто сваё, ну як, дзе нарадзіўся там вот і памрэ, можа быць, гэта толькі пра месца, ну а пад якой уладай, пад чыёй уладай гэта месца не так важна. Ну я галоўнае на сваёй зямельцы. А што там далей за вось гэтай агароджай майго хутара, не так ужо і важна. Галоўнае тут у мяне тут вот маё сваё. На жаль, сапраўды шмат людзей вось менавіта з такімі меркаваннямі. Але ўсё ж такі, калі разважаць на тэму пад кім, яно павінна быць важным. Бо тут ты сам сабе кажаш пра тое, ну окей, добра, сёння вось у мяне ёсць маленечкі агародзік, я там магу штосьці рабіць, мне тут класна, там тое-сёе. Але ж заўтра я хацеў бы мець магчымасць там, ну, штосьці я вырасціў на гэтым агародзіку, і вось хацеў бы магчымасць прадаць, напрыклад, ці там яшчэ нейкі участачак узяць, ці яшчэ там штосьці зрабіць. Мне хацелася бы жыць неяк лепей. Ну, на гэта ўплываюць законы. Законы робяць тыя, хто стаіць пры ўладзе. Ну, такія простыя прыклады, мне так падаецца. Ну, гэтыя простыя прыклады пра любую краіну, пра любую ўладу, пра любы народ. Ну так. Умоўна кажучы, жывеш ты, вот у цябе хочацца там, ты беларус, жывеш на сваёй беларускай зямлі, а ў цябе там губернатар расійскі стаіць на ўладзе. Ну, ты хочацца, вот як ты кажаш, вот яшчэ кавалачак зямлі. Пайшоў да губернатара, аднёс яму там, заплаціў. Ён кажа, ну бяры, беларус, там сабе кавалак зямлі, будеш плаціць з яго арэнду ў нашу расійскую казну. І ты думаеш, якая мне розніца, у якую на казну пройдзе, галоўнае, мне тут яшчэ дарэзалі кавалак. Былі ў нас ужо і расійскія губернатары, можна ўзгадаць Мурав'ёва, напрыклад. Тот дарызаў, вядома. А нечего было за косы брацца. Ну вось вам яскравы прыклад. Вось што адбываецца, калі вось прыходзіць нешта іншы. Не беларусы накіраваны. Таму, ну, нам, конечно, нам патрэбна свая ўлада. Свая, якая будзе думаць пра жыццё і лёсы беларусаў. Которая будзе прасоўваць вось гэту нашу беларускую павестку далей. Слухай, табе не падаецца, што ўсё ж такі, вот калі вяртацца да 20-го году, што да, сапраўды, я згодны з тымі, хто кажа, што на той момант беларусы, беларуская нацыя, грамадства беларускае перарасло ўжо Лукашэнку, яго вот гэтыя ўсе вертыкалі, ўсіх гэтых чыноўнікаў, і ўсё, яны засталіся на тым сваім узроўні умоўных 90-х гадоў, можа нулевых, ладно. А беларускі народ ужо пайшоў далей. Але калі б яны змаглі зрэагаваць своечасова, ну, маю на увазе там Лукашэнку і яго там усіх гэтых прыхвасняў, калі б яны змаглі апгрэйдзіцца, абнавіцца такого, выставіць наперад там сваю версію новую, айці Лукашэнкі такого, вот, аўтарытарненькага, ну, можа, больш сучаснага, беларусы б сказалі,
ну и ладно. Не это самое, не 87 твоих, а 53. Ну, нормально, добра. Ну и вообще, что нам тая свобода, тут отказность и все остатнее. Будем вот как бы... Ты нам дал тут пэўныя магчымасці. Дзякуй табе. Сядзі сабе там, а мы далей будем займацца сваімі справамі. Не, мне падаецца, што на гэта гаспадара мы ўжо паглядзелі. Хопіць нам яго. Кшталту, калі размаўляць на тэму вось Лукашэнкі 2.0, так прыйшоў Лукашенко 2.0. Ну, тым самым шляхам. Нічым не лепшы. Ну, таму не дзякуй. Ты зараз пра каго? Ну, лепей не трэба, бо зараз яшчэ буду ворагам нумар 1, як кажуць. Вось, можа, недзе па-за эфірам. Вось. А так, ну, на мой погляд, калі вось гэта маленечкі кавалак там з 91 па 94, калі беларусы ўсё ж такі атрымалі сваю незалежнасць, яны гэта прынялі і пачалі прасоўваць далей, ну, окей, можа быць, усё і атрымалася. Вось. На жаль, вось, ну, чагосьці не хапіла. Ну, беларусы ад гэтага адмовіліся самі. Яны прагаласавалі за рускую мову, за вяртанне заката над балотам, выбралі сабе папуліста, за якога потым і трымаліся працяглы час добра. Значыцца, можа быць, вот беларусам так і добра, каб пан быў за спіной. Ну, заўсёды жылі пры пані, і вось, калі ласка. І тут зноў пан прыйшоў. Не, нам гэтага не патрэбна. Ну, это нам з табой не патрэбна, а пераважнай большасці. Я не большасць, я не магу адказваць за гэтую большасць. Я не ведаю, што ў іх галавах. Вот я можа, у іх головы толькі для таго, каб туды есці. Ну, так да, вот я про то і кажу, што як там зараз прапаганда кажа, нацыя самаачысцілась, вот всех вот этих вот змагароў, вот этих вот хворых на свой нацыяналізм, мову, свядомітаў гэтых, выгнала их мікробы этих с арганізма свайго, і зараз будете спакойны, чысты в сиянні лукашэнкаўскага вот святасці далей жыць. Будаваць далей СССР 2.0. Ну, не ведаю, мне падаецца, што зараз ёсць вельмі добрая магчымасць, каб вось людзі, якія выехалі па розных прычынах, атрымалі дадатковую адукацыю, пазнаёміліся бліжэй са сваёй культурай. Ну, паслухалі мудрых людзей. Вось. І ўжо з гэтымі ведамі новымі і так далей. Ужо, ну, будзе нейкі большы такі падмурак для гэтага дальнейшага будаўніцтва. Я не ведаю, калі гэта адбудзецца. Гэта будзе там 5-10 гадоў. Колькі гэта яшчэ будзе трымацца. Але далей, ну, далей можа быць вельмі цікава. Я згодны, што ёсць зараз добры шанец, хто зможа, знойдзе сілы там і ўсё астатняе ім скарыстацца, каб атрымаць новыя веды, атрымаць новыя кампетэнцыі, паспрабаваць сябе ў нечым новым, нешта там, можа быць, заснаваць, зрабіць там, господі, і зараз я назіраю, як там людзі адкрываюць свае там фірмы, это самае, я не ведаю, стоматалагічныя кабінеты, яшчэ там невядома што. І вот да, яны вот так вот падвышаюць усё, пачынаючы ад свайго адукацыі да свайго ўзроўню жыцця, каб далей нармальна, годна жыць у той краіне, куды яны прыехалі, куды іх лёс занёс. Але пры гэтым яны ж не перастаюць быць беларусамі. Як доўга яны будуць трымацца і заставацца беларусамі? Ну, гэта таксама добрае пытанне. Бо, напрыклад, сёння з раніцы размаўляў з сябрам, і той заўважыў, што у маёй рэчы, напрыклад, з'явілася шмат паланізмаў. Гэта таксама ўплывае. Вось, то бок, нічога не стаіць на месцы.
Вот і я про тое, с аднаго боку, ну, з'явіліся паланізмы, ну, гэта как бы так, такое просты такі нейкія змены, а нехта там как бы думае там, а навошта мне гэта ўсё? Вот ты калі пералічваў, ты казаў там новыя там, скажем, веды атрымае, даведаецца пра там некую там штосьці там пра беларускае, а навошта яму гэтае беларускае? Тут за мяжой, асабліва калі чалавек да гэтага з гэтай беларускім усім не асабліва быў звязаны, ну да, зацянуў яго вір вот пратэснага там жадання пераменаў, жадання ўсяго гэта, але ну чыста вот, як гэта кажуць, все былі за выбары сумленныя, за дэмакратычныя змены, за празрыстасць, за законнасць, за вот это вот все прыгожае, дэмакратычнае, якое не мае ніякай нацыянальнай афарбоўкі, якое прыўкраснае для ўсіх па ўсіх краінах. А тут шо ім, на што ім, з чаго ім, которые не былі далёкія ад нейкіх нацыянальных пытанняў, зараз у гэта занурацца і заглыбляцца? Навошта? Добрае пытанне, навошта? Каб ведаць, хто яны такія, каб ведаць адкуль, каб ведаць, куды вяртацца, каб ведаць, дзе іх карані. Ну, табе-то добра па карані гаварыць, потому что ты ведаеш, что там у цябе там род, что там шляхта, что там как бы гісторыя. А калі чалавек просты, ну, думаю, а що у мяне там у якіх там у мяне ў каранях? Ну, асабіста у мяне нічого там не было, сельская нацыя. Не, ну а што, у меня вось таксама ёсць сябар, які прадвігае вось гэты тренд такі простага мужика беларускага. І гэта класна. Гэта, ну, то бок так, як ён гэта падае, і як ён пра гэта гаворыць, гэта сапраўды гучыць годна. Не кожны там чалавек, які мае нейкае там шляхецкае паходжанне, там яшчэ што-небудзь, вось можа настолькі з гонарам пра гэта распавесці. Можна і гэтым ганарыцца. Мне падаецца, што можа быць, калі беларус вось з вялікага натоўпу паўстане скажа: я беларус, я гэтым ганаруся, я ведаю, адкуль я, можа і ўсё пойдзе па-іншаму. Але гэта вось тут. Пакуль не будзе рэвалюцыі ў галавах, нічога не будзе. І вот а ці будзе яно, то есть пакуль не будзе, а ці будзе яна тая рэвалюцыя ў галавах, і хто і што можа зрабіць, каб яна ўсё ж таки адбылася? Я з гэтай нагоды прыгадываю такую смешна-трагічную гісторыю, калі мы з Александром Памідоровым былі разам такім на сумесным музычна-літаратурнай імпрэзе ў Штутгарце. І калі вот я кажу, што вот паглядзіце, як у 20-м годзе падчас дваровых сустрэч беларусы адкрывалі для сябе ўсё беларускае, і музыку, і гісторыю, там і літаратуру, і філасофію, усё, і такі вау, які клас. А дзе ж вы былі да гэтага? Чаму вы это? Это що было побач з вами? Усе гэтыя гады, дзесяцігоддзі і стагоддзі, ўсё было побач з вами. Дзе вы былі? Дзяўчына паднялася і кажа: мы гэта не бачылі, і вы ў гэтым вінаваты. Я кажу: вот хто? Я, вот і Памідораў. Она говорит: і вы ў тым ліку. Я говорю: чаму так? Она говорит: а вы нам про это ўсё ціха гаварылі. Вот вінаватыя мы там, ну, зразумела, з вінаватымі разабраліся. А хто і што мусіць зрабіць, каб гэтая рэвалюцыя ў галавах адбылася? Ведаеце, што гэта такое дваякае пытанне. Бо, канешне, трэба было, каб вось пасля 37-го года яшчэ паўстала нейкая беларуская інтэлігенцыя, якая зможа пра ўсё гэта распавесці. І трэба было аднавіць гэтыя пакаленні, каб, ну, вось гэта нейкая гісторыя накапілася. Ну, я так мяркую, прынамсі. Але ж,
калі тая самая інтэлігенцыя пачне выхадзіць і казаць, што вось, глядзіце, у меня ёсць там некая вельмі цікавая лекцыя, якую я хацеў бы вам расказаць. Якія мы класныя беларусы, і што гэтым трэба ганарыцца. Заўсёды знайдуцца некалькі чалавек, які скажуць, слухай, ну, давай там, нам гэта не цікава. Ну, вось, то бок, ну, тут павінна неяк так супасці, каб і было каму распавесці, і было каму гэта слухаць. Каб, ну, былі зацікаўленыя людзі ў гэтым. А што ім зараз цікава, я сабе не уявляю. Ну да, сапраўды. Шмат што залежыць ад таго, як яно супадзе, таму што ще вот пытанне застаецца, таму што чаму менавіта 20-й год? Вот што так супало? Чаму не 6-й? Чаму не 10-й? Ну ладно, про 15-й говорить не будем. Ну, чаму 20-м годзе ўсё раз, і вот так вот столькі людзей паднялося? Ну, дарэчы, у цябе ёсць адказ? Чаму 20-м? Ну, я больш звязваю гэта з больш ужо тэхналагічным прарывам. Бо, напрыклад, калі глядзець нават на плошчу 10-го году, было больш-менш тое самае, толькі інтэрнэт тады толькі з'яўляўся яшчэ, і ну, неяк гэта ўсё так не распаўсюджвалася. А тут людзі пабачылі ўсё на свае ўласныя вочы. Як гэта адбываецца, што адбываецца. Ну і ну, колькі можна ўжо цярпець. Плюс вось гэтыя чэргі на збіральных гэтых участках. Калі, ну, там, калі ідзеш галасаваць там яшчэ што-то, ну, пытаешься там у знаёмых, за каго ты будзеш галасаваць, там, ён табе адказвае, там, ну, і робіш такую вось нейкую апытанку для сябе. І дакладна ведаеш, што, ну, вось за гэтага з майго кола знаёмых ніхто не галасаваў. Вось. Ідзеш на выбарчы участак, там аддаеш свой голас, бачыш, колькі людзей з гэтымі белымі там хустачкамі былі і так далей. Вось. З белымі бранзалеткамі. Ну і у цябе ў галаве ўжо ўсё, вось гэтая карціна, неяк пазл гэты складваецца. А пасля вечарам выкідваюць вось гэтыя вынікі, а там, ну, зусім не тое, што ты бачыш. Ну, і гэта абурае. Ну, гэта таксама, мне падаецца, вось, неяк штурхнула. Ну, вось нас чарговы раз падманулі. Моцна падманулі. Але чаму беларусы ў чарговы раз не сказалі, а можа так і трэба? Ну, колькі можна. Калісьці гэта бомба патрэбна было выбухнуць. Мне так падаецца. Давай мы яшчэ з табой зазірнем на дваровыя сустрэчы, дзе, вот, як я сказаў, беларусы сапраўды шмат для сябе вот адкрылі раптоўна вот усяго гэтага беларускага. І потым людзі, якія былі на гэтых сустрэчах, там тыя ж самыя гісторыкі, літаратары, прыходзілі і там з такім задавальненнем расказвалі пра гэтыя сустрэчы, пра тое, як людзі рэагавалі, якія, вот, што яны ім казалі па выніку, і рабілі выснову такую. Ты ведаеш, што грамадства змянілася, людзі змяніліся, усё так змянілася, і гэтыя змены незваротныя. Як кажуць, пасту ў цюбік назад не запхнеш. Але з 20-го года, з тых сустрэчаў, прайшло ўжо 5 гадоў фактычна бесперапынных рэпрэсій. У тым ліку і па вось менавіта гэтым вот нацыянальным пытанні. За беларускую мову, там за ўсё гэта таксама вельмі так ціснулі добра, і ўзнікае тады пытанне, а вот гледзячы на ўсё тое, што адбываецца, ці можам мы так ужо пераканаўча казаць, што змены незваротныя, пасту не запхнеш і гэтак далей? Змены незваротныя. Ну, ўжо вось гэтая кропка адліку, яна ўжо пройдзеная.
То бок як я ўжо выказваў сваё меркаванне, што беларусы пабачылі адзін аднаго і пабачылі, што мы класныя. Мы можам не хадзіць вось так, тварам уткнуўшыся ў глебу, заўсёды быць сумнымі, там нейкімі памяркоўнымі да ўсяго. А што вось у нас ёсць голас. Мы можам казаць. Мы можам выказваць свае думкі. Мы можам выхадзіць з усмешкамі на вуліцы, мы можам спяваць песні. У нас шмат чаго есть. Нас шмат. Вось. Ну, дагэтуль падаецца, што нібы беларусы жылі ў нейкім такім вакууме і не бачылі адзін аднаго. Не цікавіліся адзін адным. Ведаеш што, як пайшлі, як сабралі 3 мінск-арэны на расійскія рукі ўверх, так і пабачылі адзін аднаго і так ужо радасна скакалі. Дзе тыя там дваровыя сустрэчы, дзе гэта адкрытае сваё? Во, Пірот, на Бузаву, Газманова там пад яго скакаць. На жаль, так. Нават няма што адказаць. Ну вот я і пра тое, што... Няма што адказаць, прабачце, што перабіваю. Нават неяк сорамна за гэта. Ну... Няма што дадаць да гэтага. Давай мы зазірнем у такое магчымае, ну і пажаданае будучыню, калі, умоўна кажучы, муры гэтыя рухнуць, усё, што мы чакаем, і ў нас з'яўляецца магчымасць вярнуцца, то карціна, якую я малюю кожнаму свайму госцю, і ўсё ж такі, як можа развівацца гэтая падзея. Вот мы з табой пагаварылі, сфармулявалі нейкае сваё бачанне, сваю ідэю, свае прапановы, і такія радасна, там, о, Пірот, там, бяжым, вот, беларусы, глядзіце, якую мы тут вам нацыянальную ідэю класную сфармулявалі з Андрэем. Давайте мы яе сейчас раз у масы, у Пірот, да светлага будучыню, касмічныя караблі з нацыянальнай ідэі бараздзяць там прасторы касмічныя і ўсё такое. А беларусы такія, ведаеце што? Вот где вы там сядзелі, фармулявалі там у Варшаве, да? Где там канстытуцыю свае новыя пісалі, где там нейкія там рэформы там эканамічныя, ўсё это там прадумывалі, ўсё эту вот фігню эту вашу. Вот где там думалі, туды давайте, і што хочаце там з імі рабіць? А мы тут самі, тому што вы ўжо даўно тут не беларусы, бо вы ў краіне даўно не былі, вы не ведаеце, чым мы жывём, што нам трэба і гэтак далей. Таму давайте мы как-то вот зараз. Кожны сам па сабе. Магчыма такое? Я не магу сказаць, што на 100%. Канешне, будуць і такія людзі. Ну, як без іх? Ну, у нас крытыкантаў гэтых во. Што бы ты не рабіў, заўсёды будуць людзі, якія там скажуць, навошта там, не трэба. Вось мы тут у сваім балоце, там недзе нам класна. Глядзі, якая у нас гразь ліпкая. Там штосьці такое. Вось. А будуць людзі, якія будуць сказаць, о, класна, дзякуй, класна, вельмі здораўскую працу зрабілі. Там столькі лет гэтым займаліся і вось. Чаму не? Гэта ўсё ўплывае на вось гэтую гістарычную памяць, якая будзе далей. Бач, я разумею, змяніўся свет, там тэхналогіі і ўсё астатняе, але слухай, ну мы не першая эміграцыя. Мы памятаем, ну дакладней, мы там можа не памятаем, но ведаем прынамсі пра вялікую паваенную эміграцыю. Мы ведаем, колькі беларусаў пасля другой сусветнай вайны вымушаныя былі з'ехаць, якая вялізная была дыаспара беларуская ў той же самай Канадзе, у Брытаніі вялікай і гэтак далей.
колькі яны ўсяго нарабілі. Вон Казіміроўская да гэтага часу капаецца у бібліятэцы Скарынаўскай у Лондоне, з вачымі такімі прыязджае і кажа, я там столькі ўсяго пазнаходзіла, а колькі ўсяго ёсць у Канадзе, і мы пра гэта нічога не ведаем. Ці не чакае нас той жа самы лёс? Шмат чаго не ведаем. Ну, можна далёка не хадзіць, можна ўзяць там за прыклад тыя самыя ілюстрацыі Вацлава Ластоўскага, які рабіў вось гэтую доўгую вандроўку па Беларусі і збіраў там этнас, зрабіў там шматлікія фатаграфіі. Ну што, гэта нікому не трэба? Трэба. Ну, гэта наша гісторыя, гэта наша спадчына. Ну, так, можа, там, калі мы кажам пра Вацлава Ластоўскага, канешне, там неверагодныя труды былі зробленыя. Вось, і дзякуючы ім мы можам адсачыць, што было тады. А можа, хтосьці праз 100-150 гадоў адкрое кніжку спадара Змітра і такі, о! А яны ўжо тады пра гэта думалі. Ну, вось, напрыклад, можа быць і так. Ну, то бок, ну, сёння мы не можам ведаць, што будзе далей. Ну, то да, так можа быць, але вот, ведаеш, што вот эта вот перарванасць паміж пакаленнямі і паміж хвалямі адраджэнскага руху, калі кожная новая хваля, яна пачынае з нуля. Мы фактычна не ведаем і не памятаем, што рабілі нашыя папярэднікі. Ты ведаеш, калі я толькі пачаў ось гэтую праграму над ёй працаваць, 18-й год, там уже ці пачатак 19-го было, вот толькі ўваходзіў сам гэтую тэму, я пазваніў аднаму класнаму былому дэпутату Верховнай Рады, там законнікаву, і кажу, слухайте, вот у нас тут ёсць такая праграма, давайте прыходзьце з вами, паразважаем пра нацыянальную ідэю. Як ён абурыўся. Кажа, не пайду. Говорю, чаму? Говорит, мы пра ўсё гэта яшчэ на пачатку 90-х усё абмеркавалі, усё па паліцах расклалі, усё гэта ёсць. Кажу, дзе яно ёсць? У нацыянальнай бібліятэцы ёсць. Я говорю, ну, сучаснае ж пакаленне гэтага не ведала, не бачыла, не чула. Хай ідзе ў нацыянальную бібліятэку і пачытае. Не пайду. Знаешь, вот, ну, я как бы так, ну, яно сапраўды так, перарванасць пакаленняў. Мы не ведаем, што рабілі нашыя папярэднікі ў 90-х годах. Тыя папярэднікі, якія былі ў 90-х годах, яны самі мне расказвалі. Яны фактычна не ведалі, што рабілі беларускія умоўныя дысідэнты ў 70-х годах, а былі яшчэ там 40-выя, а былі там яшчэ невядома што. І вот оно как бы так, мы-то раз уздым, мы дайшлі да нейкага ўзроўню, рэпрэсіі, там мурав'ёў вешальнік, яшчэ нейкая хрень гэтая, все порубілі головы, задушылі, все, і праз якіх там 10, 20, 30, 40 гадоў новая хваля, і такі, а мы будзем першыя, а мы вот зараз вот, таму што перад намі-то нічога ж не было. Не, ну, нават калі мы кажам зараз пра вось гэту прэрванасць нейкую паміж пакаленнямі, умоўна кажучы, адраджэнцаў, вось, ці там людзей, якія цікавяцца гэтай тэматыкай. Усё ж такі, усё гэта робіцца ў стылі свайго часу. Таму вельмі важна і тое, што робіцца зараз, і тое, што рабілася перад гэтым, і што будзе рабіцца пасля таксама. Бо, ну, то бок, у гэтых працах можна адследзіць час. Час, думкі людзей, пра што яны думалі, вось менавіта ў гэты момант. Не учора, не 10, не 30 гадоў таму, а сёння. Слухай, а можа хто-нибудь там праз колькі часу паставіць запісы гурта «Паўтары чалавека» і ў нейкай песні такі, о, а вот тут нацыянальная ідэя зашыфраваная. Можа і так.
галоўнае скромны такі говорит, а чаму не, що можа быць. Добра, давай троху падыходзячы да завяршэння твоё бачанне ўсё ж таки нашая Беларусь, новая там Беларусь, Беларусь нашай мары там ці яшчэ якая по-рознаму можна назваць, але дзяржаўная мова там якая і колькі іх? Конечно, беларуская, толькі беларуская. Одна? Ну, конечно, якая яшчэ? Ну, англійская, кітайская, іврыт. Не, ну, слухайте, можа быць такім чынам, што будзе, як прыклад, ну, адзіная беларуская мова для... Але ж пры гэтым мы ведаем, што ў нас яшчэ ёсць беларуская арабіка і ёсць беларуская лацінка. Вось, калі ласка. Ёсць велькі плац. Ну, хотите, вось, пашырайцеся. Там, у адзін, у другі, у трэці бок. Але ж, ну, разбаўляць трэба сваёй, канешне. Ці не трэба нам, як это мне аднойчы сказалі, нам трэба адмовіцца ад саманазвы беларусы, бо гэта чорная метка, пакуль мы не станем ізноў ліцвінамі, ніякай будучыні ў нас не будзе. Чаму ліцвінамі, чаму не тутэйшымі, к прыкладу? Ці крывічамі, напрыклад. Ну, ёсць жа розныя варыянты. Ну, вось. Ну. Зараз мы кажам, што мы беларусы. У нас ёсць беларуская адметнасць, беларуская мова, беларуская культура. Давайте будзем далей беларусамі. На што нам зараз штосьці змяняць? Ну, тыпу, вось што... Да. Каша нейкая. Добра. У нашай Беларусі дзяржаўны лад, які больш нам пасуе для нас сённяшніх, заўтрашніх? Гэта прэзідэнцкая краіна, парламенцкая, анархія, Вялікае княства літоўскае, касмічныя піраты, як кажа Леслі. Класны варыянт, мне падабаецца. Анархія таксама падабаецца, але ж гэта не пра госстрой, так сказаць. Ну, прэзідэнтаў нам таксама хапіла. Дзякуй. Канечне, парламент. Парламенцкая рэспубліка, мне так падаецца, што гэта больш пра нашу адметнасць. Больш тое, што вось можна параўноўваць з нейкімі вось гэтымі дэмакратычнымі працэдурамі. Ну і у якасці дэмакратычнай працэдуры нацыянальная ідэя ад Андрэя Манкевіча гучыць як? Гэта трэба, каб было там нейкай адзінай фразай, адзіным словам, ці гэта можа быць... Ну, як у цябе, як табе лепш пасуе? Твая ж нацыянальная ідэя. Ці ад цябе? Ці ў адпаведнасці, з якой ты жывеш і хочаш з намі падзяліцца? Шануйце сваё. Рабіце гэта модным. Мо тады пачнем адчуваць сябе годна. О, шануйце сваё і рабіце гэта модным, і будзе вам годна. Дзякуй вялікі. Вось гэтую цішотачку адна фактычна з апошніх адкапаў адмыслова для цябе у якасці падарунка ад Еўрарады, праграмы Ідэя Х і мяне асабіста за шыкоўную нацыянальную ідэю. Наш госць, фронтмен гурта «Паўтары чалавекі» Андрэй Манкевіч. Дзякуй вялікі, Андрэй. Дзякуй шчыра. Жыве Беларусь! Жыве вечна.